Ну и, началась трансляция. Добрый вечер. Витаю всех вас у нас на канале Осторожно Вирус. И сегодня у нас в гостях Сергей Бульба. Сергей, витаю вас. Витаю, добрый вечер. Сергей, смотри, с прошлого эфира сегодня там чуть-чуть люди понакидали вопросов. Но вот, я посреди недели выходил в эфир, да, и там пришли мусорки с Азаровской гвардии, да, Азарова, Беспалова и всякой такой шушеры, да, вот. Вот они начали там типа закидывать вопросы из рубрики того, что пускай Бульба расскажет, что было в 1996 году и попытки его госпереворота. Они так и написали. Вот. То, что это мусорки Азаровской гвардии, я уверен, потому что они писали про ту дичь, ну, то есть те вбросы, которые постоянно распространяют именно они и их гвардия. Но, тем не менее, я пообещал вопрос задать, задаю вопрос. Расскажи, пожалуйста, что было в 1996 году и в каком госперевороте, как они это назвали, ты участвовал? Ну, глядзі, у 96-м не было госперавароту, у 96-м годзе дакладней быў пераварот з боку Лукашэнкі, это так. Я тут цалкам згодны. Сейчас, секундочку, я тебе точно скажу, потому что я скрин сделал. Так, вирус. Когда Числав Бульба будет, надо, чтобы он рассказал про попытку госпереворота в 1996 году. Написали эти мусора со своего левого аккаунта. Ну, этот... Ну, глядзі, 96-й год, калі мы узгадаем, это якраз яшчэ Віктор Ганчар жывы, это ягоны рэферэндум, ён тады, па-моему, узначальваў цэнтральную выбарчую камісію, так? Это самае. Закончылася тады ўсё кепска для Беларусі. Прыехаў тады Прамакоў з Масквы з цэлай камандай разруліваць пытанні, што называецца. Яны, канешне, па-свойму разрулілі. Пад это тады, я так разумею, выгналі Зянона Пазняка, запалохалі усялякай этой агентурай, вешаючы яму на вушы, што Зянон Станіславович, цікай, тебе тут это повесить на центральной площади будут это самое московские вороны гушкать твое несчастное тело. И Зянон Станіславович таки з'ехаў з Беларусі, як я разумею. Падчас самога, калі заканчиваўся рэферэндум, якраз от прыезд Прымакова, я тады, наколькі памятаю, глядзі, там, у прынцыпе, багата хто быў гатовы. Напрыклад, з нашай падачы некалькі палкоў мінскага гарнізона былі гатовы выступіць на абарону Верховнага Савета 13 склікання, які Лукашенко якраз незаконна разагнаў, да. Усё, што трэба было на той момант, это сапраўды, каб была падпісаная тэлеграма, афіцыйная тэлеграма. Тады, наколькі я памятаю, генерал Захаренко з палкоўнікам Бардачом разам паехалі да Казлоўскага, былы міністр абароны. Але ж это самае, чамусьці яны не паехалі да Мальцева, вот это мяне здзівіла, разумееш? Мальцев тады свежы, вот яго літаральна за колькі часу Лукашенко зняў, тады з ганьбай, прылюдна. А вот каб яны з Мальцевым, я думаю, што яны больш знайшлі агульную мову. Ну, але ж генерал з палкоўнікам вырашылі па-свойму, паехалі да Казлоўска. Казлоўскі ўжо чалавек надта сталага веку. Ну, вот наколькі я ведаю, ён натуральна, вот это самае цела пачало трэсціся ад страху і сумненню. І ўсё, што ён сказаў, што типа я не хачу, я не буду, я боюсь. А ўсё, што трэба было, разумееш, это сапраўды паставіць пад этой тэлеграмай нейкую зюку-казюку, што якраз узброеныя сілы мусяць это самае выступіць у абарону Верховнага Савета 13 склікання. І, ў прынцыпе, тады б увесь гэты механізм запрацаваў, і, напэўна, быў бы тады і Захаренко жывы, і полковник Бородач, напэўна, быў бы зараз у Беларусі у кіраўніцтве. Ну, але ж маем, што маем. Мы асабіста, глядзі, вот то, што я сказаў, што некалькі палкоў мінскага гарнізона былі гатовыя выступіць на абарону Верховнага Савета.
Наколькі я ведаю, у тым ліку Марына Горка, якраз камандзірам якой калісьці з'яўляўся барадач, была гатова таксама падтрымаць. Ну. Але ж вот для беларусаў важная это была юрыдычная фармальнасць. Яны яе не атрымалі, таму ўсё засталося, як яно засталося. Я асабіста чаму кажу, таму што мой пейджер, напрыклад, я тады аддаваў хлопцам з Алмаза. Алмаз таксама быў гатовы, это спецпадраздзяленне МУС, і яно было гатова выступіць таксама на нашым баку. Раз. По-другое, ну ладно, мы ахоўвалі Конституцыйны суд, і ўсё, і закончылось это для нас тым, што мяне проста па загаду КДБ беларускага слаўнага, вот, я не ведаю, па кансультацыях з Прымаковым ці што, мяне павезлі ў лес закапваць уласна. Так што 96-й год для мяне прайшоў вот на такой вот ноце. А пасля ўжо таго, як я адляжаў у бальнічцы, 3 тыдні я ляжаў у бальніцы, это самае, калі ўжо трошку ачуняў, выйшаў, сабраліся мы з сябрамі, асэнсавалі, што унутры Беларусі ўжо няма ніякіх абсалютна правілаў гульні. Я паўтаруся, мяне калі вывозілі, не было заведзена ні крымінальнай справы, ні халеры. Просто вот чыйсьці загад вусны і ўсё, і паехалі. А тебя не удивляет, что мусорки называют это попыткой госпереворота? Ну, слухай, ну, розныя людзі па-рознаму стаўляюцца. Я расказваю, як бы это самае, тое, што было насамрэч, і мне пофіг, як хто што называе. Тут ужо Ясно. людзям меркаваць самім. Давай все-таки переходим теперь к нормальным вопросам. И Давай я закончу тогда это да, самое. да, Андрей. извини, Калі вы извини. паднялі это пытанне, да. Мгм. Значыцца, мы асэнсавалі, што правілаў гульні ў Беларусі ўжо няма, і трэба адпаведна дзейнічаць адпаведнымі метадамі. І мы прынялі рашэнне ўнутры, скажем так, вот нашага складу Белага легіёна, мы прынялі рашэнне пачаць рыхтаваць аднаўленне канстытуцыйнага ладу менавіта ўзброеным шляхам. Да. Это заняло колькі часу, колькі гадоў. Это не вот так вот, что называется. По тым часе нам абышлося это недзе $500 000. Ну, наши хлопцы-камерсанты якраз прадоставілі тады это, ну, лічыце, тады пакупніцкая здольнасць таго даляру была значна мацнейшая, чым зараз. У мяне тады хлопцы на ахове атрымлівалі $100, ім хапала гэтага, ну, на месяц вельмі. І шмоткі сабе набыць, і ў кабаку некалькі разоў на месяц пасядзець, то бок это яшчэ грошы былі. Глядзі, мы вырасцілі, фактычна мы вырасцілі, з ротнага вырасцілі камандзіра палка. То бок рыхтаваліся грунтоўна. У нас быў свой начальнік аддзелу КДБ, свой начальнік аддзелу МУС. Для таго, каб мы разумелі, каб, ну, вот, па факце здзяйснення яны па сваіх ведомствах далі тэлеграмы па раёнах, што працуем у нармальным штатным рэжыме, ўсё нармальна, это ўсё прыстойныя людзі, не нейкія злыдні, да. Ну, і я нагадаю, што ў свой час Семён Шарэцкі, ён жа знаходзіўся тады ў Вільні, ён тады быў фармальна кіраўніком Верховнага Савета 13-е склікання. То я не хаваю, што якраз у кантакце, да, з Семёнам Георгіевичам мы былі ў гэтым плане, і ён як бы чакаў, падбухторваў у тым ліку, ну, калі вы мне прывязеце ў Літву сваіх гэтых палкоўнікаў. Семён Георгіевич, ну, хто ж ім дазволіць это самае, без візы, як яны выйдуць? Ну, типа, вы іх там лесам неяк правязіце, то бок, ведаеш, такое романтычнае стаўленне было. Тым не менш, на момант, скажем так, не спрацавала, таму што, ну, недзе была уцечка інфармацыі. Недзе была уцечка інфармацыі не тактычнага ўзроўня, а стратэгічнага. Таму, глядзі, мы сапраўды прывезлі 150 чалавек з баявым досведам, абсалютна, да, падрыхтаваных. Мы арендавалі это самае матэль на мяжы якраз атрымалася Слуцкага і Уздзенскага раёну. Як бы 6 дзён было спакойна, на 7-й, гляжу, наружкі з'явілася. Ну і прыязджае адпаведна это самае начальнік УВД і задае абсалютна сакральнае пытанне. Да. Вы што тут, типа, сабраліся Лукашэнку свяргаць, што ли? На што я адказваю, я кажу, а што, не можна, не?
Ну, вот тым не менш, да. Полковник тады падсумаваў так, што кажа: "Хер с ним, с Лукашенко, ну тогда вот перейдите в соседний район". Вот табе сутнасць, да, беларускага рэжыму. Калі ты ўпэўнена робіш тое, што ведаеш, то ў прынцыпе ўсе яны гатовы служыць таму, хто стане пераможцам. Главное, не в Шэйман, своем районе, да? да. Адзіны раз ніхто пра гэта нічога нідзе не агучваў. Ніхто не агучваў. Нам далі сапраўды раз'ехацца. Некаторых афіцэраў з нашага кола паднялі па пасадах, далі больш высокія пасады, это факт. Адзінае, што этой пасады далі без асабовага складу, дзе ён непасрэдна не мае ўжо контакта з асабовым складам. Это так. І Шэйман адзіны раз, калі Шэйман пра гэта прагаварыўся, это была, я ўжо не ўзгадаю нават які год. Шэйман тады яго ж сямейка адправіла ў Афрыку бізнесам апекавацца. І потым ён быў запатрабаваны ў якасці галавы АП, ён вярнуўся назад на адміністрацыю прэзідэнта. Вот адзіны раз ён тады журналістам прагаварыўся, ён так і назваў, што 150 непрымірымых в лесу пад Слуцкам рыхтавалі, але ж мы як бы тэхнічна ўсё развялі, ўсё разрулілі, так што ну вот ён наадварот перад журналістамі пахваліўся, які ён малайчына. Я, натуральна, пасля гэтага быў увесь час пад кантролем спецслужбаў усіх магчымых беларускіх. Таму ну, на некаторым этапе я проста зразумеў, што я падстаўляю фактычна ўсё кола маіх сяброў. Я быў змушаны ўжо шукаць для сябе месца для жыхарства, скажам, больш падалі ад Беларусі, падальш ад КГБшнага кантролю. Вот яно так вот і закончылася, разумееце. Асэнсоўваючы, у прынцыпе, ну, тут не спрацавала, хутчэй, мы былі гатовы, абсалютна ўсё было гатова, нармальна. Больш таго, мы разглядалі, што ротныя, узводныя афіцэры з гэтага падраздзялення прыводзяць сваіх жонак і дзяцей, і яны разам з нашымі жонкамі і дзіцямі выязджаюць у суседнюю краіну, ну, слаўную краіну, да, дзе якраз такі як гарант таго, што яны нас не здадуць, не падставяць, то бок распрацавана было ўсё граматна, абсалютна адэкватна. Ну, але ж вот чамусьці я кажу стратэгічна недзе адбылася ўцечка інфармацыі. Я скажу так, што мы кансультаваліся ў тым ліку і з дэпутатамі Вярхоўнага Савета 13 склікання, з нагоды, таму што яны захоўвалі не так, як Ціханаўская, нейкі флёр легітымнасці, а менавіта яны былі захавальнікамі той самай юрыдычнай легітымнасці. Ну. Таму мы, да, часткай з іх вялі перамовы, і, відаць, вот тут недзе выцекла інфармацыя. Так што, ну вот, падзяліўся. Понятно. Ну, давай все-таки перейдем к вопросам более интересным. И сегодня у нас вышло видео на Freedom, где Франк Вечерка опять рассказывал небылицу, да? Я хочу, сейчас наши зрители услышат, ты не услышишь, но я тебе прокомментирую, я тебе все эти видео давал посмотреть перед эфиром специально, сказал, по ним будут вопросы. Вот я сейчас людям на 10 секунд включу. Главный его кошмар, конечно, это Светлана Тихановская. И он на первом же своем выступлении перед медиа в 2025 году, он говорит о том, что вот снова эти там Тихановская с компанией будут нам срывать тут выборы. Он живет в страхе. Франк говорит в этом видео по поводу того, что главный кошмар Лукашенко Тихановской, вот будут срывать выборы в этом 2025 году, и типа, что Лукашенко на первом своем заседании сразу же это окреслил. Что ты об этом думаешь? Ну, ты ведаеш, мне з раніцы ўжо это самае землякі з Беларусі якраз актыва прыслалі это відэо з загалоўкам, што это адскія пратэсты пачнуцца ў Мінску. Это запытваюцца мяне, слухай, кажа, ты хлопчык это цвярозы, ці што ён там это курыць нешта, ці больш нешта цяжкае ўжывае? Ну, я не стаў адказваць, я проста здзівіўся, я кажу, хлопцы, а што вот ён скажа цераз некалькі тыдняў, калі Лукашенко правядзе свой гэты фарс, то дзе это, як ты вот Вячорка будзе апраўдваць, дзе дзеліся гэтыя адскія пратэсты? Ці ён меў на ўвазе, што яны чыста там, в гэтых вадскіх мірах і адбудуцца, да? В 2022 году происходили,
происходил псевдореферендум, где все те же самые личности, в том числе Франк Вечерка и компания, там вот Тихановская, Мартынова и много-много кого еще, призывали людей прийти на участки для голосования и поставить два креста. Сейчас они призывают поставить солнышко. После того, как людей позадерживали, тех, которых они, грубо говоря, призывали к явке на этот референдум, Ковалевский на своей сторонце, по-моему, в Фейсбуку, он написал, что люди сами виноваты, мы их никуда не звали, и все это бред сивой кобылы, вы на нас нагнетаете. Все это, блин, происки КГБ и ФСБ. Вот. Я думаю, что и в этот раз будет та же самая история, что просто Франк Вечерка либо замолчит, и ничего не будет нигде, потому что все СМИ аффилированы, никто ему вопросы не задаст. А в кулуарах будет говорить, что люди сами виноваты, они сами вышли, сами захотели, а не по призыву. Ну, слухай, я вже нічому не здивляюся. Ми розуміємо логічно, що Лукашенку треба нейкі вораг. Я таму заўсёды здзіўляўся, глядзі, яно ж схема выбудаваная вельмі проста. Калі зараз Ціхановская, калі там у іх паўгады таму была, это так, як яны назвалі, стратэгічная там нейкая сесія разам з амерыканцамі, да? Ну, тыя, хто прынамсі глядзеў відэазапіс, былі вельмі расчараваныя тым, што там адбывалася, а нам натуральна показывали, что это торжество демократии, понимаете ли, вот суцэльнае, да. Так вот здзівіла дзве рэчы. Дакладней, это одна і тая ж. Тая вот рэкамендацыя, біяграфія Ціхановскай, якая была напісана для беларусаў беларускіх, яна вельмі адрозніваецца, якая была напісана для амерыканцаў амерыканскіх, да. Это там, где она, Да, вот. это, как его, владеет полком Костуся Калиновского, да? Да, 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 Как да. его, как же, как Лукашенко, Ну, он предводитель и так далее и тому подобное, так и Тихановская себе регалии там навешала. да, там было написано на англійскай мове, што яна непасрэдна кіруе полком Каліноўскага і таксама курыруе ўвесь пратэстны партызанскі рух унутры Беларусі, да. Кстати, про Ну это і тоже будет вопрос чуть-чуть позже, там Франок и про это наговорил. Извиняюсь за да. офф-топик. Ну і глядзі, яны пачалі пад эту канцэпцыю падганяць. Я так разумею, што туды запрасілі так званы міністрам абароны запрошаны Кабанчук, які фармальна з'яўляўся намеснікам камандзіра палка Каліноўская, это ўсё ў адным і тым жа шэчышчы. Для таго, каб спонсарам можна было паказваць сапраўды узаемасувязь паміж Святланай Ціхановскай, вот, намеснік камандзіраў, і, бачыце, вот, міністрам работае, ну, работае, не ведаю, што там робіць. Так што для таго, каб людзі паверылі, вот бачыце, да, вот непасрэдная сувязь, таму кіруем, нават не сумнявайцеся, да. Согласен. Ну, лукашэнкаўскай уладзе трэба вораг. Трэба вораг для мабілізацыі унутранага патэнцыялу, для таго, каб ягоныя эліты адчувалі, што пры любых зменах ім будзе кепска. Для этого вот смелыя хлопцы таксама з палка Каліноўскага, яны ж там, ну, памятаеш, калі нагучвалі, што калі прыйдзем, там усіх вас на слупах перавешаем. Дуже разумна, да? Вот якраз для змацавання элітаў лукашэнкавых вакол яго, это якраз самы тэзіс тое, што трэба, да? Калі б гэты тэзіс не выказалі каліноўцу, то уладам прыйшлося б, напэўна, это самім прыдумаць і зняць дзе-небудзь і паказаць, што это ўсё ж такі зрабілі каліноўцы. Да. Тым не менш, канцэптуальна, да, Лукашенко цалкам добра адпрацоўвае тое, што ёсць вораг, ён паказвае вораг. Наколькі я ведаю сітуацыю ўнутры Беларусі пра Ціхановскую, па-мойму, народ уже нават забыўся. Это, конечно, не на карысць нам гаворыць, але ж вот гэты наратыў, што давайте перевернем страничку. Яны сапраўды багата хто нават з тых, хто, ну, неустойлівых, але ж ўсё ж такі, хто паддаўся тады на вот агульную эйфарыю той свабоды, тыя, хто таксама, ну, з прыязню ставіліся, нават выходзілі колькі разоў на этой дэманстрацыі, яны зараз сапраўды перагарнулі старонку, і яны, ну да, было, але ж не ўдалося, ну і ладно, жыць-то трэба далей, і ўсё. Разумееце, ну, схема вельмі простая. Вот ён вораг, вот узброеная частка гэтага ворага, яны ж ёсць.
Таму глядзіце, калі вот здрадзіце, калі што, то прыйдуць гэтыя злыдні, вас павешаюць на слупах. Все просто и банально. Ребята, не забываем ставить лайки, подписываться на канал, помогать каналу в нашем нелегком деле доносить правду. Итак, я тебе могу сказать так, что ты уже одну тему уже даже ответил по этому поводу, потому что там Франок рассказывал про сопротивление, которым там руководит офис Светланы Тихановской и так далее и тому подобное. Но он также закранул еще одну тему про, по сути, гранты, да, и начал рассказывать про то, что мы готовимся к тому, что там, когда Улада Лукашенко сидя, да, тогда вот у нас будут подготовлены кадры за рубежом и так далее и тому подобное, вот, и на это пускают деньги. Вот как ты думаешь, в твоем мире, на что надо ставить ставки? На подготовку кадров, да, или на сопротивление внутри Беларуси? Слухай, ну мы ж цвярозыя людзі, мы разумеем, што ўсё будзе вырашацца выключна ўнутры Беларусі. Конечно. И я просто Можа быць. спрашиваю, потому что меня интересует именно твое мнение как эксперта. Мое мнение, это понятно, я его всегда озвучивал, что сопротивление в Беларуси у нас убито, блин, вот этими всеми непонятными существами типа Франока. Но вот Франок в очередной раз озвучил, что они занимаются якобы подготовкой кадров к тому, что вот если Лукашенко уйдет. У меня, кстати, я даже чуть перефразирую вопрос. А кто ему отдаст власть, если Лукашенко уйдет? Вот они просто думают, что они приедут или что, и возьмут власть? Так от ім то весь і сэнс, што іх ніхто не чакае. Там усе ўжо даўно падрыхтаваліся. Мы ўжо, па-мойму, абмяркоўвалі тое, што ў Беларусі ідзе распадзел гэтых сілавых структур паміж рознымі групамі ўплыву. А сам зразумела, каму належыць. СБП зразумела, каго будзе пэўны час абараняць. А вот па ўсіх астатніх паглядзі, асабліва вот такія замкнёныя рэспубліканскія структуры, я ўжо ўзгадываў дэпартамент аховы. Да, ён это самае, быццам бы аморфны, быццам бы, але ж яны ўвесь час пры зброі. Пры зброі яны рэспубліканскія. І на здзіўленне мы это самае, калі пачалі цікавіцца атмасферай, што там, як там, ну, знаходзім тое, што, аказваецца, на чале этой структуры ўжо нехта панаставіў былых афіцэраў з Міністэрства абароны, былых танкістаў. Прычым тут, да, здавалася б, танкісты да Міністэрства ўнутраных спраў і тым больш да канкрэтнага дэпартаменту. То бок нехта для сябе там даўно ўжо эліты мясцовыя, яны рыхтуюцца да перадзелу ўлады, яны рыхтуюцца да таго моменту, калі тушка Лукашэнкі здохне. Это відавочна. Ніхто пра ніякую ціхановскую вячорку там не разглядае ніякіх варыянтаў, усе зразумелі, што... Так а вот нават уяві сабе сітуацыю. Ну ладно, заўтра як бы так улада нічыя, і што? Да нават па патэнцыялу, ладно, вячорка можа быць у МЗС, напрыклад, якім-небудзь там чыноўнікам, якім-небудзь клеркам. Не может. Он... А сама Тихановская, то что можа? Вот ты на якім месцы яе уяўляеш? Ни на Это каком, так же, как и британская вечерка. королева, британская королева, якой вы носите то самое, ну, показали народу и назад сховали. Ни на каком, так же, как и вечерка. Потому что вечерка, по сути, доказал своими действиями по захвату СМИ и так далее и тому подобное, что он точно такой же, как Лукашенко, один в один. Ну, то есть, зачем мне нужен Лукашенко 2.0? Ну, то правда. Я ў свой час амерыканцаў запытаўся, я кажу, слухайце, вот на глобусе 200 краін, як вы вызначаеце, хто ў краіне лідар? Яны кажуць, ну, слухайце, у нас няма часу разбірацца з гэтым зусім. Мы глядзім, каго часцей у сродках масавай інфармацыі узгадваюцца, значыцца, той лідар. А, ну, Так вот замечательно. я так разумею, што вячорка якраз вот это наратыўчык, калі ён быў у Злучаных Штатах, праходзіў стажыроўку, ён это ухапіў, зразумеў, і вот ён цалкам это рэалізаваў, ўсё цудоўна. Ну, так я І поэтому зараз, и калі... говорю, что Лукашенко под себя сделал это, как его, подконтрольных шавок в виде корреспондентов и так далее и тому подобное, что вечерка сделал. И причем, в принципе, они копируют друг друга. А если взять хотя бы донную газету «Наше днище», вот это вот, «Наша Нива», да, вот, так там вообще, по сути, перепечатка Белты, и кроме этого, это, как его, там,
пиар всяких Соболенок, лукашенковских и так далее и тому подобное. Ты смотришь и думаешь, а что я вообще читаю? Это лукашенковские новости или новости, это как его, оппозиции? Что-то всегда меня вопрос такой мучает и терзает. Так яно ж сапраўды, як от тчэцца тканіна інфармацыйнай прасторы. Это пастаянна ўзгадкамі пра нейкае персанажа. Вот Лукашенко там сказал это, Лукашенко там съездил это. Мы не ведаем, ён там быў ці не быў, ён там это гаварыў, не гаварыў, але ж нам гаворыць, што. Але ж роўна тое ж самае Ціхановская выступила против там это вот знішчэння беларускіх балотаў. Да, не, Вот есть одна большая разница, которую я уже давно понял, да, Лукашенко хотя бы делает вид, что это, и у него там какие-то ролики есть, что он в действительности об этом выступал, а у Тихановской одни заявления, блин, и это как его, фактически, я вот смотрю, мы поговорили о новом паспорте, где, блин? Где новый паспорт и где вы поговорили? Дайте нам видео, блин, где ты в действительности поговорила. Об этом нет, об этом сухие какие-то заявления, но при этом СМИ, которые себя считают СМИ, они основываются на сухих заявлениях политического каких-то там акторов, вместо того, чтобы показывать, что в действительности это было и так далее. Почему на этих встречах никогда нету наших СМИ для того, чтобы показать, что это в действительности эти разговоры были и так далее и тому подобное. Этого нет. Есть просто голословные заявления. Я таксама даведаўся, мяне было зацікавіла, якім чынам Ціхановскую запросили на конференцию НАТО. Я думаю, боже ну ты моя, что вот этот человек робит на конференции НАТО? І мне як бы некаторыя нават прадстаўнікі Рады Беларускай Народнай Рэспублікі кажуць, ну то яна там выступае з дакладам, яе уважліва слухаюць. Я кажу, з якім дакладам можа выступіць Светлана Георгіевна на канферэнцыі НАТО? Ну там спецыялісты напішуць. Я кажу, ну добра, спецыялісты напішуць, а хто ёй дасць выступаць, таму што ну ўсе разумеюць, што чалавек абсалютна не з гэтай галіны. Аказалася ўсё вельмі проста. А яны прасілі ну вот штаб Ціхановскай уключыць Святлану Георгіевну разам, напэўна, з Вячоркам у склад ці то латышскай, ці то літоўскай, ці эстонскай дэлегацыі, якія туды едуць, проста для што яны могуць папрысутнічаць там на нейкай секцыі абмеркавання. Ну бок не на асноўнай частцы, дзе зачытваюцца даклады. Посидеть, да, посидеть. А надо посидеть, да, а нам з вами потым раскажуць, што вот глядзіце, чарговая перамога беларускай дэмакратыі, Святлана Георгіевна выступила на конференции НАТО. Да, только выступления самого не было. Вот в этом-то и весь прикол, что я, Да. о чем я и говорю, что я уже давно заметил, что все выступления, о которых говорится, это все фейк. То есть это все высосано из пальца, и им где-то там нашим СМИ кто-то там из космоса, да, сказал, что она выступала и говорила об этом. А фактически, вон, посмотри, даже про паспорт Новой Беларуси то уже забыли нафиг. Уже Ковалевский начал его критиковать. Это вообще, это было для меня, я когда смотрел, там где Ковалевский критикует это паспорт Новой Беларуси, я чуть со стула не упал, честно говоря. Он уже думает, что все забыли, что это его типа там проект и так далее. Вот, тут вопрос из чата. Первый вопрос. Типа, шел бы ты у разведку разом со Статкевичем? Спрашивает у тебя Валенсия. Не пайшоў бы. Я надта добра ведаю этого чалавека для таго, каб да, ён мужны, ён это самае, ён як бы так, я так разумею, што прыходзіцца яму зараз перажываць абсалютна не лепшае. Але ж вот глядзі, я агучу, я эту інфармацыю раней не агучваў. Яшчэ год, напэўна, 93 мы вытварылі беларускае згуртаванне вайскоўцаў. 94-95 мы якраз аб'язджалі нашыя структуры, новаствораныя, старыя, і заехалі мы ў Мазыр. У Мазыры наши актывісты кажуць, вот у нас тут ёсць нейкая ведьма, бабка знае, это вядомая, яна там прадказвае будучыню, давайте-ка мы да яе вот зганяем. Ну і мы прыехалі, як бы Міколу туды завялі, ўсё, я нават не заходзіў. Это самае, але ж па абмеркаванні потым это самае натхнённыя яны такія выходзяць. Это бабуля сказала Статкевичу, и будешь ты, сынок, руководить этим народом. И вот як у человека дах знесла, так назад и не переносила. Да. И когда яму прапанавалі
пасаду намесніка міністра абароны, калі ўсё ж такі арганізоўвалася беларускае міністэрства абароны, то Мікола адмовіўся. Ён сапраўды раіўся, у тым ліку это самае са мной раіўся, як яму паступіць. Але ж рашэнне ў яго ўсё ж такі ягонае грунтавалася на тым, што калі я стану намеснікам міністра абароны, то мяне на этой пасадзе дыскрэдытуюць, і я не стану прэзідэнтам. Разумееш? А вот можа якраз вот гэты крок і трэба быў, каб ён усё ж такі заваяваў сапраўды аўтарытэт сярод афіцэраў, да, то магчыма і адбылося вот той вот ланцужок, пра які казала эта бабулька старая. А паколькі чалавек адразу мозгам сам сабе пралічыў, нешта надумаў, ну і маем, глядзі, вот замест прэзідэнцтва колькі ён гадоў ужо па турмах? Ён, Много. конечно, духавіты, тут бясспрэчна, як бы, да, у гэтым плане. Ну, шляхецкі род, відаць, сапраўды, там это гонару дастаткова, ўсё. Ну, але ж это ўсё. Але ж это ўсё. Следующий вопрос из чата. Вопрос к Бульбе. Пишет Восень. Прокопьев сделал утверждение на нефти. Утверждение Прокопьева. Я считаю, что если у нас возникла партия ястребов, то не нужно делать партию заблудившихся голубей. Почему до сих пор нет радикального националистического движения, где партия ястребов за границей? Боже ты мой боже, ну а хто яму замінае? Хай стварае, калі ён такі ястраб. Не-не-не, он, блин, ястреб, это не про него. Но. То бок вы там давайте ястрабіце, а мы будзем под вас ездзіць грошы збіраць, да? Вот, да, Ну, вот это про него. С полком погоня, да. Я Да. открыто заявляю, что это самое. И в эфире, и напрямую, и с Сахашчиком мы это обмярковывали, про то, что менавіта Прокопьев с Сахашчиком завалили полк погоня, да. Да, я знаю, я в курсе. И причем, когда я первоначально об этом рассказывал, да, то есть у меня свои инсайды были по этому поводу, да, кстати, какие у меня что там с говном пытались ездить. Фактически я тогда говорил, что там, ну сколько там, 11 человек в этом полку погоня было, а Сахачик с Прокопьевым бегали, везде рассказывали, что у них там 20 тысяч заявок и так далее и тому подобное. Ну, этот бред слушался вообще. Но это, в принципе, такой же бред, как и у Азарова. Вот. Следующий вопрос. Тады, дарэчы, чуеш, тады яшчэ і батальён Каліноўская называўся, не полк. Это вот яны абслухалі все, што калі нават пагоня ўжо палком называлася, то яны вырашылі, што таксама трэба свой ранг падымаць. Вот, про Белый легион я тебе вопросы задавать не буду, потому что ты уже на них миллиарды раз отвечал. Следующий вопрос. Что на данный момент представляет из себя Посполитое Рушение? Входит ли в его состав Асадулаев и Беспалов? Не. Я калі пагадзіўся прыняць Паспалітае рушэнне, я папрасіў усё былое кіраўніцтва падаць у адстаўку. Абсалютна, уключаючы Асадулаева, Беспалова, усіх астатніх. На сённяшні дзень, глядзі, яно цудаў не бывае, а калі і бываюць, то тады, калі яны вельмі патрэбныя. Зараз, відаць, не вельмі патрэбныя. Глядзі, калі па розуму браць, патэнцыял нацыі накопліваецца недзе 10-12 гадоў. Это вельмі красамоўна на прыкладзе той же ж Украіны. Вот узгадай ты Майдан 2003, калі не гвалтоўны, да, калі не было ні супраціву, нічога. І калі нацыя за 10 гадоў даспела, ўжо ў 14-м ужо быў сур'ёзны Майдан, да. Так же ж і ў нас 20-й год мы яшчэ бегалі, сцвярджалі: не, вы нас не путаеце, мы ж не майданутыя, не, вы ж не падумаеце, мы ж не майданем, мы хорошыя, мы вот чыста паходзім і ўсё. То я так разумею, што зараз вот этой бесперапыннай хвалі рэпрэсіяў расце пакаленне, у якога ці прынамсі нехта з сяброў, а то і сваякоў ужо адсядзеў, якога атлупілі там ні за што, но прычым моцна пазбавілі здароўя. То бок за 10 гадоў сфармуецца якраз вот той касцяк, які ўжо калі будзе ў нас ужо сапраўдны Майдан, не трэба это саромецца, это слово, это наше слово таксама, да. Ну, Майдан это площадь, площадь. Ну, это Майдан это площадь, да. Одно, вот поглядзіце наши нормальные словники белорусские, это и наше слово таксама. Так.
Я до таго, што разумееш, што калі патэнцыял нацыі накопіцца да 30-го года умоўна, то это будзе ўжо не 20-й год. Таму што якраз вот это людзі, якія складуць касцяк, яны ўжо прайшлі досвед, іх па турмах катавалі, то бок яны ўжо будуць з іншымі алгарытмамі ў галаве, разумееш? Я пра это. А так што паспалітае рушэнне на сённяшні дзень это якраз зрэз вот этой самай актыўнай часткі беларускага народа. Засталіся самыя, у прынцыпе, адданыя. Тых, каго вот выпадкова ветрам занесла на хвалі 20-го году, тое, што зараз там будуць гэтыя ардзіны раздаваць і тваім іменем вуліцы называць, гэтыя людзі ўжо заявілі, што яны выйгралі, стаміліся, усё, іх уже няма практычна. То бок засталіся тыя, хто сапраўды гатовы да нармальнай сістэмнай работы, што мы, у прынцыпе, на сённяшні дзень паступова, крок за крокам і разгортваем. Следующий вопрос. Carry Free Spirit пишет. Ці згодны Бульба з тым, што Беларусь стане вольнай, калі ва ўладзе запануе радыкальны нацыяналізм? Слухай, ну я не лічу, што ў Беларусі прыжывецца радыкальны нацыяналізм. Это раз. Па-другое, з мяне, ну, нацык так сабе. Я ж колькі ну, дзесяткаў гадоў сам жыў і ў Тыбеце, і ў Індыі, і ў Лацінскай Амерыцы, то бок для мяне важна не нацыянальнасць чалавека, не колер пашпарту, а менавіта як бы калі каб чалавек быў нармальны, класны, то самая душа цікавая. Вот это да, это каштоўна. Таму я не веру ў торжество радикального нацыяналізму ўнутры Беларусі. Ды і якраз крайнія формы радыкалізм ён не да добра не даводзіць. Разумееш, нацыяналізм у любым грамадстве мусіць быць як ну, эрытрацыты ў крыві, што называецца. Это да, это тое, што дапамагае нацыі выжыць, але ж крый Божа, каб нацыяналістаў рабілася надта багата. А як увогуле прадстаўнікоў любой палітычнай плыні, калі яны становяцца манапалістамі, это крый Божа для ўсяго астатняга грамадства. Ну, паглядзі, як у Кампучыі адбылося. Прыйшлі да ўлады, здавалася б, да, вот рэвалюцыйнае, ўсё. Колькі яны народу паклалі, які мыслі інакш. Тое ж самыя камуністы нашыя, это ўсе, да? Дарваліся да ўлады, манаполію атрымалі, давай усіх астатніх, давай закапваць у зямлю, таму што яны мысляць інакш. Таму я катэгарычна ў гэтым плане. Я лічу, што нацыяналізм это здорава, это тое, што дапамагае нацыі выжываць, але ж, ну, я лічу, што мусіць быць, што называецца, поліфанія, мусіць быць розныя погляды. Але ж пры гэтым, от глядзі, от я на палякаў гледзячы заўсёды здзіўляўся. Палякі маглі быць камуністамі, сацыялістамі, нацыяналістамі. Яны маглі паміж сабой сварыцца. Але ж калі надыходзіла агульнанацыянальная бяда, то яны адкідывалі ўсе свае праблемы паміж сабой непаразуменні. І разумелі, што вот для таго, каб Польшча выжыла, каб Польшча квітнела, трэба скласці ўсе намаганні разам і разам змагацца. Вот да гэтага нам трэба імкнуцца, разумееце? Приколи, мусорки, по которым первый вопрос задавал, сейчас зашли в чат под ником Амакорд, да, и попытались опять же тот же самый вопрос задать, они не смотрели эфир, что эфир начался с того вопроса, который эти мусорки Азаровой компании задавали уже, понимаешь? Я этого мусоренка уже в бан отправил. Вот. Следующий вопрос. Кого Сергей считает достойными представителями в белорусской политике и нацдвижении? Ну, глядзі, па-перш за ўсё, ўнутры самой Беларусі, я думаю, што ёсць таленавітыя людзі. Раз. Па-другое, то самае. Мы не можам сказаць, што ўсе, хто зараз другі, трэці эшелон лукашэнкаўскай улады, што там няма таленавітых людзей, што няма таленавітых людзей сярод іхняга атачэння зараз. Просто перарыентаваць, то самае, паставіць на рэйкі разуменне, што мы будуем сваю незалежную дзяржаву. Тады ўсё будзе добра і нармальна. Узгадай, калі на вот канец 90-х, калі той же ж, напрыклад, Мацкевіч, па-мойму, быў кіраўніком этого сама КДБ, яны нармальна пачалі тады на Беларусь работаць, усё нармальна. А пазней яны самі згубіліся, таму што, ну, саюзная дзяржава, быццам бы это самае, но... Я нават памятаю яшчэ тыя часы, калі, напрыклад, браткі прыязджалі расейскія, у Гомелі стараліся прыбіць там пад сябе бізнесы нейкія.
то беларуская міліцыя беларускім браткам дазволіла нават гранатамёты скарыстаць і заплюшчыла вочы. Да, да. Хм. Так разумееш, дзяржава это і ёсць якраз калі свая міліцыя, свае браткі, калі ўсе свае. І калі это каштоўна якраз для адных, для другіх і для трэціх. Вот так дзяржавы ўтвараюцца. Таму на сённяшні дзень гаварыць, як бы да, што мы маем? На сённяшні дзень мы маем з такіх яскрава праяўленых, но это Зенон Пазняк, это, канешне, глыба. Глыба, паўтаруся, да, это не дынамічна, это статычна. Я вельмі спадзяваўся, што Зенон Станіславович, калі з'явіўся побач з ім Павел Луч, перадасць яму карону і будзе асвятляць. Кто побач с ним, извиняюсь, у тебя за... Усов, Павел Усов. Усов. Ну, Да. я тебе могу сказать так, что... А кого сейчас Зенон Станиславович Поздняк за все время... ну, то есть за кого он становился? За Азарова и за Сахащика? Вот я не вижу от него Да, сейчас цалкам. никаких действий для того, чтобы, грубо говоря, узмацнить наше движение. Он наоборот, он это как его, допустим, мне лично, он всадил нож в спину с Сахащиком, когда он начал за Сахащика всех обвинять в работе на КГБ. И я этого никогда не забуду. А то, что он Я цалкам з тобой згодны. имел отношение к пляну Перамога, это вообще для меня добило, честно говоря. Я тут цалкам згодны, я кажу, што агулам это самае. А вот канкрэтна это дзеянне, тое, што Сахашчык, Пазняк менавіта адмываў Сахашчыка за расійскі пашпарт, вот это, конечно, вельмі здзівіла і прымусіла задумацца, што не ўсё тут так гладка і прыгожа. Ну вот. Але ж пытанне было, каго мы бачым, хто ўвогуле на даляглядзе ёсць тых, каго можна назваць нейкімі аўтарытэтнымі людзямі. То я назваў ну, на безрыб'е, что называется, и да, да. Ну, а допустим, из сидящих людей тот же самый там Северинец, либо еще кто-нибудь. Не считаешь, что они могут? Ну, Паша паслядоўны, Паша в этом плане, конечно, ну, таксама можна сказаць, што крамень, але ж глядзі, ну, калі мы з табой дарослыя людзі, давай асэнсуем адну рэч. Не, я просто А, спросил, это твое мнение. Да, маё, але ж глядзі, вот людзей з такой кармай, што яны ўсё жыццё пакутаюць, ён, магчыма, свядома, вот ён з хрысціянскіх сваіх перакананняў, ён свядома ідзе на этой пакуты. Але ж, крый Божа, вот уяві сабе піраміду, народ як піраміда, на чале якой стаіць, ну, вот зверху умоўны там фараон, прэзідэнт, чи яшчэ нехта. То бок калектыўная энергія ўсёй піраміды падымаецца і ідзе якраз цераз вот этого вот, які наверсе сядзіць. Так вот тут пажадана, каб усё ж таки быў чалавек з больш прыстойнай кармай, а не пакутнік. Таму што інакш вот это вот пакуты будуць экстрапалироваться і распаўсюджвацца на весь народ. Это вот такі вот, здаецца, нескладаны, але ж, ну, на эту тэму чамусьці не прынята гаварыць. Таму я з павагай да Паўла, з павагай да ягонага шляху, але ж, ну, я лічу, што, ну, узнагародзіць, это самае, даць як мага пашану, даць магчымасць рэалізавацца, але ж, крый Божа, вот такого вот чалавека дапускаць, таму што, Ну ну, тады хорошо, он может паўтаруся, быть не увесь президентом, народ но он вакол может станецца. занимать Да, довольно-таки да, высокую да. посаду, да, то есть Да. и много кого есть таких людей, которые, в принципе, сидят в тюрьме, но они заслуживают намного большего, чем сидение в тюрьме. Я Вот. с тобой згоден. Перейдем все-таки теперь к моим вопросам, потому что вопросы в чате закончились, и я хочу спросить у тебя, какие формы сопротивления в Беларуси сейчас наиболее эффективны? Ну, глядзі, на сённяшні дзень у Беларусі, калі палякі яшчэ год таму параўноўвалі, так у вас тыя часы, што мы праходзілі падчас салідарнасці, калі там камуністы нас там сажалі, а зараз ужо да людзей пачынае даходзіць, што это абсалютна не тыя часы. Што яны, палякі, шчыра прызнаюцца, мы маглі паліцэйскім адкрыта ў твар смяяцца, мы маглі это самае называць свае лозунгі, нам ніхто не забараняў са сваёй нацыянальнай сімволікай выходзіць. У Беларусі як быццам бы ствараецца нейкая паралельная рэчаіснасць, дзе нам месца ўсім няма. Усім, хто прызнае бел-чырвона-белы, это чужыя для тых, для каго каштоўная свабода, то бок мы для той матрыцы, мы для іх не існуем. Таму, гаворачы
Мы таксама абмяркоўваем з актывам пытанне, часам узнікае пытанне, што ўсё ж такі кіраўніцтва менавіта мусіць быць за кордонам, тому што ўнутры вельмі это небяспечна. Конечно, все разумеюць, што і за мяжой это будзе небяспечна, таму што беларускія службы будуць старацца ліквідаваць таго, хто назаве сябе кіраўніком, і таго, хто больш-менш пачне рэальна нешта здзяйсняць дома. Не толькі гаварыльня бла-бла-бла, але ж і рэальныя дзеянні праводзіць, разумееш? Але ж, ну, напэўна, это непазбежна. Напэўна, это непазбежна, мы да гэтага прыйдзем. Я спадзяюся, што зараз усё ж такі па заканчэнні кадэнцыі Ціханаўскай багата хто і на з міжнароднай супольнасці зразумее, што это, ну, хорошы чалавек, магчыма, але ж, ну, што за ім нічога не стаіць, і ўжо нават вот этого флёру легітымнасці няма. Всё. Значыцца, по самому актыву мы рэкамендавалі ў свой час, раскідывалі дома па Беларусі і інструкцыі адпаведныя і методыку маскітаў па патачы. Калі што, пашукайце, яно было. Але ж чым мы сутыкаемся? Сутыкаемся з тым, што нягледзячы на тое, што беларусаў прывучалі з дзяцінства, што мы там унукі партызанаў, слаўных партызанаў, а хто хоча партызаніць? Разумееш, это можа быць пры слабой уладзе, калі міліцыя, як бы так апусціўшы рукі, ніхто не ведае, што рабіць, там сабе нешта крадуць, і ўсё, ніхто нікуды не лезуць. А тут мы маем разуменне, што супрацьстаіць рэальна дзяржава, якая вядзе вайну са сваім народам. Я ў свой час у мяне вывелі на адзін эфір разам з прэс-сакратаркай Ціханаўскай, і яна рассказывала якраз, вот, нашим активистам из Баранович, там это настолько они их боятся, что им это прострелили там ноги, тра-ля-ля. Я кажу, яким вашим активистам з Баранович? Кажу, может быть, вашим активистам з Бобруйска? Ну да, з Бобруйска. Я кажу, ну и чим ви допомогли вашим активистам з Бобруйска, які ноги попрострелили? Ну, мы это... То бок, разумееш, нам усім прыйдзецца перадолеваць, пераступаць цераз гэта. Яно ж звычайна, як у грамадстве бывае, калі 100% грамадства запалохваюць, то з іх 99 запалохаецца, а 1% наадварот зверее. І я спадзяюся, у нас вот якраз з гэтага 1% не ўсе выехалі на міграцыю, што нехта ўсё ж такі дома і застаўся. Таму, глядзіце, у нас няма ніякіх іншых варыянтаў. Я ўжо прапаноўваў неаднаразова, прычым у адкрыта, у эфіры заяўляў, нават жоўтай слівы это не апублічвалі. Я заўсёды казаў, для таго, каб Лукашенко пачаў выпускаць палітзняволеных, трэба ўзяць это самую чыгуначную галіну, якая вядзе, напрыклад, на Усть-Лугу, а другую на Смоленск. 4-5 разоў пакласці это самае саставачак з калійнымі ўгнаеннямі, які на Усть-Лугу ідзе, столькі ж на Смоленск. І пасля гэтага Ціханаўская ўжо можа заяўляць: Александр Горыч, выпускай палітвязняў. Разумееш, без этого нічого не будзе. Тут не можна сказаць, што вот актыў унутры прама гатовы да гэтага ўсяго, а вот чаго не хапае, это вот загаду нейкага там адкульсьці за мяжы. Тут ўсё взаимозвязано. Ну, тогда переходим к следующему вопросу. Мне твой ответ понятен. Я надеюсь, что и нашим зрителям тоже. Каковы главные цели партизанской борьбы в условиях современного режима? Разгойдывание ситуации и дать сумненні, зарадзіць сумненні у тых, хто на сённяшні дзень служыць Лукашенку, глядаючы по баках, яны просто не бачаць альтэрнатывы. Я чаму і разглядаў, што менавіта нам трэба даць новую ідэалогію новай дзяржавы. Это тое, чым мы займаліся вот у праекце Беларусь 2.0 робім разам. Это нараджэнне менавіта мадэлі дзяржавы будучыню у шырокім грамадскім абмеркаванні. У прынцыпе, пры найменей фінансаў нам пачаць уже раскручваць вот сярод беларусаў беларускіх эту ідэалогію этой самой новой дзяржавы. Я бачу в этом одну піраміду, а другая піраміда это якраз вот тое, што мы гаварылі, тактыка маскіту па патачы. Багата маленькіх дробных укусаў, якія разгойдваюць сістэму, і якія, у прынцыпе, любога з чыноўнікаў мы памятаем, калі
ЦРУ занялося, напрыклад, Мілошевічам, калі яны проста адстрэльвалі тых, хто у Мілошевіча пагаджаўся заняць пасаду, напрыклад, міністра ўнутраных спраў. І дайшло до таго, што ніхто не хацеў ўжо на эту пасаду ісці, разумееш? Вот нам прыйдзецца, ў прынцыпе, такім же шляхам недзе прайсці. Понимаем. Хочу напомнить людям, что не забывайте подписываться на канал, не забывайте подписываться на социальные сетки Сергея Бульбы. Вот. Вы можете посещать его молодежный хаб «Робим разом», там устраивать свои какие-то мероприятия и так далее и тому подобное. Для этого можете с ним связаться в его социальных сетях. Вот. Что я хочу сказать. Ребят, надо оплатить программу примерно на 400 евро на год, поэтому кто может помочь, я прошу помощи. И следующий вопрос, который я тебе хочу задать, он такой интересный, да? Какие группы или движения сегодня ты видишь, и они могли бы координировать действия сопротивления? Это на твой взгляд. Слухайте, я уже дарослы. Я злавіў сябе на тым, што калі асэнсоўваю свой жыццёвы шлях, вот пачынаючы з 90-х гадоў, я вельмі шкадаваў, што тады ў 96-м, калі вот я ўзгадываю той момант, калі Захаранка з Барадачом хадзілі, што я тады адмовіўся ўдзельнічаць у гэтым. А я палічыў, што ну я малодшы афіцэр, субардынацыя забіта ў галаву, што называецца, што ёсць вот генерал, ёсць палкоўнік паважаны, што яны ўсё вырашаць. На сённяшні дзень я разумею, што ў такіх момантах трэба браць адказнасць таму, хто мае дух. Не зоркі на пагонах, а менавіта дух, хто нясе ў сабе моцны дух, і хто здольны, скажам так, прастору зрушыць з месца. Таму я ўжо не лічу, калісьці я лічыў, што ёсць больш разумныя людзі, якія больш прыгожа гавораць, чым я, больш кампетэнтныя там у нейкіх абласцях, якія больш разбіраюцца ў чымсьці. Ну, але ж на сённяшні дзень я ўжо разумею, што пакуль сам не зробіш, то ні халеры не будзе. Вот у чым сэнс. Я Таму понял ответ себя. Ну, я, прынамсі, для сябе знаходжу ў гэтым адказ, што адзіны варыянт, які я бачу і разумею, это тое, што мне это трэба рабіць. Всё. Ну, Я и не ка- могу но спадзявацца, я а бы, на я, каго б- ты я бы, прапануеш? может быть, тоже сказал, что и каждому человеку, который к этому хочет присоединиться, тоже необходимо самому все делать. Потому что так и получается. А это ўсіх датычыць абсалютна. Абсалютная свабода. Я на сённяшні дзень сумняваюся, што нам патрэбныя лідары. Тым больш глядзі, за часамі зараз этой бігдаты, а ў прынцыпе народ просто пралічваецца за кошт вот этих вот мабільнічкаў усяго, якія інтарэсы, якое што. Пасля гэта малююцца такія вот умоўныя лідарчыкі, якія быццам бы адпавядаюць па разуменні большасці і ўсё, а рабіць хто будзе. То бок няма лідара, то ў прынцыпе той, хто мае энергію, той, хто мае дух, той, хто мае харызму, вот это лідар, разумееш? А не чудо, якое там само ледзьве цёгаецца, як бы так не зразумела, это сядзіць з сумнымі вачыма, таму што не цікава, таму што што яшчэ адбываецца. Так не работае. То бок, разумееш, я паўтаруся, чаму я вот, на тваю прапанову адгукнуўся, таму што я разумеў, што якраз на тваім канале гледачы это той, хто, ну, прынамсі, людзі, якія хочуць у чымсьці разабрацца. Не тым, якім там дастаткова там сказаць, што наш лідер там Святлана, і ўсе а якраз людзі, якія думаюць, якія задаюць пытанні, да. Вот это вот мілыя, добрыя, пушыстыя, якія, ну, вот любяць Святлану Георгіевну, мы ж разумеем, што яны на ўсё, што здольныя, то ў лепшым выпадку на выбарах прагаласаваць. Ну, А нам трэба якраз вот сабраць з тых 30%, ну, на маё разуменне і на маё спадзяванне, што ўсё-такі адсоткаў 30 народу это тыя, хто ўзважвае інфармацыю, аналізуе інфармацыю, неяк прымае я сваё думаю, рашэнне. что их меньше намного, потому что Ну, бач, я аптыміст, но ты оптимист. Я думаю, что да. этих людей 1%, они могут, конечно, что-то перевернуть, и за ними люди пойдут, но, блин, вопрос не в этом. Вопрос в том, что у нас есть большая проблема в том, что белорусы научились оправдывать всякое говно. Вот и все. Ну, типа, Ну, всяких это наша лебедек и всякую национальная такую рыса. ерунду.
Мы же с тобой говорили, что это самое, проводили, русаки проводили даследаванне, глядзелі вот з еўрапейскіх народаў, у каго найбольшая маса мозгу, да, і прызналі, што ў беларусаў маса мозгу найбольшая. Таму як уладальнікі найбольшага мозгу мы і работаем як это ЭВМ на ножках. Мы ўсё апраўдаем, усё абгрунтуем, чаму можна, чаму не можна. Нам якраз вельмі не хапае от, ведаеш, я з 14 году выступаў шчыра за стварэнне беларуска-украінскага саюзу, таму што мне падавалася, якраз мы бы добра дапаўнялі адзін аднаго. Украінцы больш эмацыйныя, больш гарачыя, яны здольныя на нейкі ўчынак. А беларусы якраз здольныя вот стратэгію доўгую прыняць, здзейсняць яе паслядоўна крок за крокам. У меня з 14 году бізнес быў у Кіеве, айцішны бізнес. Я спачатку трымаў беларусаў на ўдалёнцы. Это самае. Потым, ну, неяк беларусы абнахабіліся, яны ўжо зразумелі, што яны там лепшыя ў свеце, это самае, таму пачалі, ну, і работаць так сабе. Я, што называецца, пераключыўся на украінцаў. А пераключыўшыся на украінцаў, я атрымаў, як бы так, ну, трошку адрозны досвед. І ўрэшце я прыйшоў да таго, што трэба кампанаваць. Украінцы, разумееш, яны добрыя якраз вот нейкі стартап, калі трэба гарэць, трэба подзвіг здзейсняць, да. Вот это для іх. А якраз вот калі ўжо пачынаецца манатонная, шэрая, штодзённая работа, то это не для іх, это якраз для беларусаў. Да. Таму вот на сваім досведзе я за беларуска-украінскі саюз. Да. Я тоже. Вообще, твоя чистая оценка, как ты оцениваешь действия, которые делаются, грубо говоря, иммиграцией, да, то есть я не говорю про оппозицию, потому что я это оппозицией не назову, это оппозиция лукашенковские, прихвостни. Вот влияние, которое оказывается на режим Лукашенко, вообще есть какое-то, или, грубо говоря, все уже убили за все это время? Да нет, а хто ўжо сур'ёз разглядае? Акрамя ж вячоркі, які сцвярджае, што там, это вот Лукашенко па начох не спіць, света это муле, это... Ну. Да, Я из-за света ни на здзіўляюся, чем не спит. недзе месяцы паўтары таму назад сутыкнуліся, ну вот, сярод актыва, аказваецца, ёсць людзі, якія працягваюць верыць у тое, што прыйдуць каліноўцы асвабадзяць нас. Бо мне падавалася, што ўжо канец 24-го года можна было б ужо зразумець і сэнсаваць. Але ж, ну, бачыш, бываюць яшчэ цуды. Мы ж з вами разумеем, што в Украіне катэгарычна не патрэбны другі фронт, і Украіна не хоча выглядаць тым больш ніякім агрэсарам. Ну, тут один шанс на миллион того, что если Лукашенко все-таки, решит войти в Беларусь, то будут ответные меры. А вот в Беларусь, в Украину, то будут ответные меры. Это один шанс. Да, калі закранули эту тему, то вот сярод бойцов 32-14, ну, я маю на увазе это самое ветеранов, тых, хто тусуецца каля асацыяцыі ветэранаў войнаў спецназа, так званай. Вот яны абмяркоўваюць тое, што магчыма ўсё ж такі вот этой карпенковскія атрады і беларускія ССО, Міністэрства абароны, што іх усё ж такі кінуць на Куршчыну якраз у лютым месяцы, на курскі накірунак, але ж усе разумеюць, што это не непасрэдна на ЛБС, а які-небудзь другі эшелон, каб іх хаця б неяк троху абстраляць, падрыхтаваць. То бок вот такія чуткі ёсць. Да. Это опять же со стороны шуток, а другой вопрос в том, что прямо перед эфиром вышла новость, что Украина начала на Курской вот этой вот стороне, ну, так. контрнаступление. Вот, поэтому посмотрим, что будет. И, честно говоря, пока что я надеюсь, чтобы побыстрее эта война закончилась победой Украины в любом случае. Вот. Следующий вопрос мой. Да, какие риски несут участники сопротивления и как можно минимизировать их угрозу? Ну, им угрозу. Что вообще надо делать для того, чтобы сопротивление подняло свою голову? Ну, глядзі, по розуму, на сённяшні дзень, каб былі это самае нармальныя фінансы, то варта было б такіх пару духапад'ёмных акцый правесці. Акцый прамога дзеяння, што называецца. Чаму я кажу, што тут без фінансаў ніяк? Таму што, ну, логично. Ну, все мы разумеем, што да, і матэрыяльна-тэхнічная база, і ўсё, і
І калі ты выконваеш нейкую зноўку-такі спецаперацыю, трэба, каб была машынка, магчыма, якую прыйдзецца і спаліць і ўсё, і ці прынамсі пераабуць гуму, ну, са сваёй разам, і свой абутак скінуць і гуму з машыны. То бок тут, разумееш, мы чаму рэкамендавалі людзям менавіта дзяліцца на невялічкія групкі па 3 па 4 чалавекі. Па-перш за ўсё, да, это экіпаж машыны, каб людзі якраз тыя, якія давяраюць адзін аднаму. І тут, от разумееш, колькі я не задумваўся, пірамідальная структура, яна на сённяшні дзень малаверагодна. То бок тут усё ж такі трэба хмарная структура, вот у чым сэнс. Да, можа быць нейкі цэнтр, які як бы так агучвае, выдае пэўныя эксклюзіўныя інструкцыі, патрэбныя для актыва, это так. Але ж, ну вот прамое кіраванне, типа вот тэлефануе хто-небудзь з умоўнага штабу супраціва з Лондона і дае каманду хлопцам з Вітебска, вы там это вот захапіце райисполком, ну так не будзе. Ну. Ці ж мы разумеем, пры сённяшніх сродках контроля это нерэальна, да. Таму якраз вот яшчэ раз паўтараю, методыка маскіты па патачы, звярніцеся, пашукайце, паглядзіце. Яна друкавалася, па-моему, у нас нават на сайце Беларусь 2.0 робім разам. Да вайны мы ў Киеве, калі былі ўсе разам, то мы на сайце яе, по-моему, выкладывалі. Недзе сярод ці то інструкцыі, то бок не на цэнтральным, а недзе трэба глядзець. Я ўжо забыўся атлас самого сайта. Давно не калупаў. То бок вот это на сённяшні дзень адзінае, што я бачу. Ну і адпаведна глядзіце, па-перш за ўсё, быць вельмі пільнымі да відэакамер. Неяк хлопчыкі, не буду называць хто, іх, конечно, міліцыя знайшла, неяк дастаў іх быў намеснік кіраўніка рауса аднога мінскага. Яны вырашылі яго трошку так аддзячыць. Яны на апошнім этапе апранулі балаклавы і лічылі, што ніхто не бачыў. Але ж іх выпаслі па тых камерах, якія перад гэтым. Разумееш, яны ўзялі мапу ўсіх, дзе ў іх ёсць этой камеры, прагледзелі, знайшлі, дзе гэтыя людзі сабраліся па аднаму, дзе яны згуртаваліся, то бок хлопцаў тады накрылі, да. Так што пачынаць трэба ў маім разуменні менавіта са складання мапы, дзе камеры, як камеры, калі што, як ім это вочка прыкрыць. Таму што, ну, мы ж разумеем, это электронны дэвайс, а электронны залежыць ад электрычнасці. То бок ведаць, як іх, калі што, адключаць. То бок я б для актыва я пачынаў з гэтага. Сергей, смотри, мы уже больше часа в эфире, у меня еще много вопросов осталось, я их на следующий раз перекину. Это вот про борьбу, сопротивление, про много чего еще, да. Вот, тут зашел Лахвич і спрашивает: вітаю спадарства, як лічы спадар Бульба, ці права уваходить на территорию Беларуси белорусским воерам? Но подожди секунду перед тем, как ты ответишь. Это уже на сегодня будет последний вопрос. Ждем вас в следующий раз у нас на эфире с Сергеем, для того, чтобы мы будем дальше продолжать эти вопросы. По партизанке у меня еще вопросов к Сергею выше крыши, вы не поверите. Сергей. Лахвич спрашивает у тебя, як лічы спадар Бульба, ці пора уваходзіць на тэрыторыю Беларусі беларускім ваярам? Глядзіце, па-перш за ўсё прывітанне, да, хай беражэ зямля родная на вайне. Это самае, трэба чакаць часу, адпаведнага часу, будзе адкрывацца вокны магчымасцяў, прычым ёсць верагоднасць, што это дастаткова хутка адбудзецца, але ж вокны магчымасцяў будуць кароткія 2-3 дні. І нам, і паспалітаму рушанню, і нам усім трэба быць гатовымі менавіта для вот этих вот дней. Мы мусім зайсці, заявіць свае правы на дзяржаву, а там я ўжо разумею, што будзе каму падтрымаць. Зараз, пры тым, што і гуры ўсе як бы так супраць, мы з вами ўжо ўзгадывалі, што ўкраіне крытычна не патрэбны зараз другі фронт на беларускім накірунку, то ніхто не дасць, ніхто не зразумее. Я ўжо сёння з адным, так бы мовіць, ну, это стары мой сябар, які, дарэчы, прыязджаў, от калі мы тады рыхтавалі яшчэ пераварот у 90-х,
прыязджаў, вот ён з таго часу ён пастаянна ваюе, адзін, ну, умоўна, з генералаў добраахвотніцкага руху, украінец. То нешта разгаварыліся, і калі, што, як, чаму, і што. Я кажу, ну, от глядзі, ну, от хто гарантуе тое, што дроны украінскія далятаюць да НПЗ, які за 1000 кілометраў, але ж от за 70 ёсць мазыры, яны чамусьці яго не бачаць. Это хто гарантуе? Як бы так, СБУ, чи хто, чи пан Бог? Хто это так беражэ? То бок мы з вами разумеем, што ёсць пэўныя дамоўленасці паміж Украінай і Беларусю. Ну і Лукашенко сам не хаваў про тое, што яны кантакты як бы так падтрымліваюць. Ну вот такая вот рэал-палітыка. Таму пры гэтым раскладзе, разумееце, пакуль нічога не Ну, захістаюць, что мы не между можем Европой и нічога. Беларусью нет контактов? Есть контакты, мы знаем прекрасно. Между США и Беларусью нет контактов? Есть контакты. Мы же про Да все это ёсць, вместе конечно, знаем. да. Не, так я ж нічого не кажу. Я кажу, што проста трэба разумець рэал-палітык, што ён такі вот ёсць. Ён нам можа не падабацца, але ж у чым Лукашенко же зараз па лініі МЗС, ён транслюе ва ўсе бакі, што актыўна не работайце супраць мяне, таму што, маўляў, не будзе Лукашэнкі, не будзе Беларусі, і будуць расійскія войскі стаяць у гародні ў Так это лесе. уже некоторые из наших псевдооппозиционеров начали транслировать его, этот нарратив. Ну, Я правильно. сижу, Ну. смеюсь с этого. Так а я да чаго? Я про той аспект, што глядзі, от ты, напрыклад, які-небудзь у Брусэлі, там генерал, які прымае рашэнне. Ты глядзіш это самае, глядзіш, вот там ёсць Лукашенко, да, ён нехарошы, да. А што ёсць такая альтэрнатыва? Няма альтэрнатывы. Ну ладно, ну што зробіш? Ну, таму што ўсе разумеюць, што Святлана Георгіевна разам з Вячоркам яны это яны могуць толькі для атрымання грантаў, як бы так расказваць, што яны там кіруюць супрацівам і непасрэдна палком. Я думаю, што і полк уже не здагадваецца, што Кабанчук это таксама адзін з камандзіраў, да? Ці я памыляюсь? Ну, это у Лахвича надо спрашивать, он сейчас обратно вроде поехал на передовую. Вот. Но это какие вот дядька что точно знает об этом. Поэтому давай мы не будем. Тут очень такая жесткая история. Ну и не только шполка Статья Калиновского существует. Существуют и другие формирования, в которые входят наши белорусы, да? И Второй интернациональный и так далее и тому подобное. Поэтому тут не только это. Лахвич написал, что он не в полку. Он не в полку. Даруй, я не могу подтвердить эту информацию, лишь от волонтеров, які постоянно работают с нашими земляками, белорусами в Украине, кто служит на контрактах по разных подразделениях, и они стверждают, что агулам белорусов быццам бы ледзьве не 2500-3 тысячи. Это мы разумеем, что там у полку это там уже 250, а вот что некалькі тысяч быццам бы яшчэ по астатніх подразделениях. Я знаю, часть людей целенаправленно не шли в полк Стася Калиновского, и с частью людей я общаюсь, и некоторым людям я помогал лично, да, то есть и я тебе могу сказать, что многие люди просто не пошли туда по многим причинам, да, то есть в тот момент, когда, грубо говоря, произошел прогиб под офис Тихановской, еще больше людей, скажем так, отвернулись от полка Костася Калиновского. Вот. Лахвич написал тому и запытался про доброохотников, а не ПКК, не про ПКК. Да. Вот. И Людмила Борейко написала, шануйте себя, хлопцы, живе Беларусь. Я думаю, что на этой неделе нам надо уже завершать с тобой эфир. Спасибо большое за то, что ты пришел. Твое время можешь к людям обратиться, себя, там, я не знаю, пропиарить, еще что-то, пригласить в хаб, вот, чтобы у Леончика жопа сгорела. Поэтому давай твое слово. Ну што маё слово. Сапраўды, тыя, хто на дыяспары, то далучайцеся. Зараз мы разумелі, што ў Варшаве багата людзей, якія не ўладкаваныя ў жыцці, то мы адмыслова наладзілі святкаванне Новага году. Поўная заля набілася, як бы так, землякоў, якім сапраўды аказалася, што это трэба. Абсалютна цёплая сяброўская атмасфера. Ну, конечно, не войны сабраліся, абсалютна розныя людзі. Але ж, ну, і частка таксама і войны, так што все ідзе, ўсё паступова. Заходзьце, радыя будзем бачыць.
Глядзіце нашы сацыяльныя сеткі, мы публікуем, у нас там перыядычна праходзіць і тактычная медыцына, і ўсё, што тое, што мы можам законна рабіць у цэнтры Варшавы. Таму што, я паўтаруся, на нас пастаянна кляўзы пішуць, што ў нас там то цір, то ў нас там дзяцей вучым баявой зброі. То бок палякі это не дужа вітаюць, таму то, што ў межах закону, ўсё, што можна. І па паспалітым рушэнні таксама далучайцеся. Пастаянна перыядычна праходзяць у нас свае заняткі, пастаянна перыядычна нядаўна спаборніцтвы праводзілі, з'язджаліся. І з некалькіх краін з'язджаліся якраз прадстаўнікі паспалітага рушэння, сябры з'язджаліся. Былі свае нарматывы, так, як бы па розных дысцыплінах. Так што работа працягваецца, і я паўтаруся, якраз зараз на самым спадзе якраз добра закладаць падмурак для нармальнай сістэмнай работы. Так што хто гатовы не для таго, што вот заўтра табе это надаюць цвятовы жэншчын, панімаеце, твайму імені праспект назавуць, это невядома з чаго. А хто гатовы і разумее, што нацыя это мы ўсе разам, і это вялікі кавалак работы і працяглы па часе, то, калі ласка, запрашаю, заходзьце, будзем радыя. Жыве Беларусь! Живе Беларусь и слава Украине. Спасибо большое, Сергей, за то, что ты пришел. До следующей недели.